Нягледзячы ні на што, ЭГУ жыве у старажытнай беларускай сталіцы. 7 чэрвеня, праз 4 гады пасля свайго выгнання ў Вільню, Еўрапейскі гуманітарны універсітэт выдаў першыя дыпломы сваім выпускнікам. Імі ўганаравалі маладых магістраў, якія цалкам атрымлівалі сваю адукацыю ў Вільні. У гэты ж дзень адбыўся ўстаноўчы з'езд асацыяцыі выпускнікоў ЭГУ. Яна павінна аб'яднаць усіх, хто мае дачыненне да Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. Як мяркуюць стваральнікі, аб'яднаныя выпускнікі, многія з якіх прасунуліся высока па кар'ернай лесвіцы ў самых розных краінах свету, будуць актыўна падтрымліваць не толькі адзін аднога, але і сваю альма-матер. Событие для нас знаменательное сегодня. Оно знаковое и является объединением двух очень важных вековых этапов в нашей жизни, выпуску наших магистров и вручению дипломов и созданию ассоциации выпускников ЕГУ. Мы обретаем динамику развития и роста. Это очень и очень важно. Я думаю, что никакая пресс-конференция не даст возможность изложить тех обстоятельств, тех трудностей, которые нам пришлось преодолеть. И это самое важное. Наш университет – это фактически модель будущего белорусского образования. Пока Беларусь не примет эту модель на законодательном уровне, наш университет не сможет вернуться как Европейский университет Беларуси. Нагадаем, што ЭГУ быў створаны ў 1992 годзе групай інтэлектуалаў, якія вырашылі кінуць выклік традыцыям савецкай вышэйшай адукацыі. Пад ціскам беларускіх уладаў у 2004 годзе універсітэт быў вымушаны перавесці сваю дзейнасць з Менску ў Вільню. Цяпер ЭГУ афіцыйна зарэгістраваны як літоўскі універсітэт, мае цудоўны будынак у Вільні і дае адукацыю нават большай колькасці студэнтаў, чым гэта было магчыма ў Менску. Алесь Бондар для нашай Нівы, Вільня.